двери зачиняються. Паважаныя пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Саступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і людзям сталага ўзросту. Народнага апалчэння. Наступны прыпынак – вуліца Фадзеева. Наступны прыпынак – вуліца Фадзеева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Фадзеева. Наступны прыпынак – завод самаходных камбайнаў. Наступны прыпынак – завод самаходных камбайнаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца.